тот день акция была официально разрешена государством. Один из редких случаев, когда белорусские власти позволили оппозиционному митингу пройти в Минске. Но очень скоро стало понятно, что силовики все равно найдут повод, чтобы задержать тех, кто им интересен. І стала відавочна, што гэтыя людзі ў штатскім сталі не толькі, каб закрыць банеры, але і каб затрымаць нас усіх. Вось. Мы прынялі рашэнне садзіцца в гарадскі транспорт. Побач была аўтобусны і тралейбусны прыпынак. Вось. Мы ў мегафон папрасілі людзей, каб яны аказалі нам падтрымку і дапамаглі нам дайсці да транспарта, сесть, бо мэтанакіравана затрымаць хацелі менавіта нашу групу. Вось, людзі падтрымалі, мы дайшлі да тралейбуса, сумназвіснага 37-га. У момант, калі мы спрабавалі туды загрузіцца, пачаліся першыя спробы людзей у штатскім кагосьці затрымаць, але яны атрымалі адпор ад нас і ад людзей, якія далучылись да нас, і зрэтыраваліся. Вось, мы праехалі 3 прыпынка, і на 3-м прыпынкі проста тралейбусу выезд перагарадзілі гражданскія бусікі, звычайныя, з таніраванымі сцёкламі, павылеталі хлопцы ў спартыўных касцюмах і проста пачалі выцягваць людзей з тралейбуса,